Лукашенко здаровы і нават мае даведку. Прынамсі, гэтак сцвярджае ён сам падчас сустрэчы з кітайскімі журналістамі з кампаніі CMG. Кіраўнік Беларусі, якога ўсё часцей заўважаюць то з трэмарам галавы і рук, то з няўпэўненаю хадою і кругавасцю, заявіў, што прайшоў поўны медычны агляд. Маўляў, дактарам нават давялося прасвяціць ягоныя мазгі. Наши збеглыя часам пра гэта папісваюць. Лукашенко ўсё памірае, ён хворы. Бачу, і мне далажылі пра гэта. Некаторыя спецслужбы, у тым ліку дружалюбныя, прамацваюць. А як здароўе? Вось нядаўна я першы раз у жыцці за 2 дні прайшоў поўнае медычнае абследаванне. 2 дні. Што яны толькі не тварылі са мной. І нават у мазгі залезлі. І некаторыя спецслужбы вось памірае. І я кажу, слухайце, я не супраць. Перадайце ўсе даследаванні і хай апублікуюць. Тым больш тьфу-тьфу-тьфу, я рады, усё нармальна. Я рады.